4 снежня, серада. Вітаю, гэта Белсадзум, з вами Сергей Пацасонны, і сёння абмяркоўваем з маімі гасцямі. Суд над меркаваным гвалтоўніком і забойцам беларускі Лізы рушыў працэс у Варшаве. Мы сочым за паседжаннем. 35 гадоў цэнтр выбаркаму, 10годдзі ганьбы і фальсіфікацыяў, адзін з важнейшых інстытутаў дзяржавы на службе рэжыму. Пра культуру і бескультур'е. Новы міністр, уласна, культуры, актор Руслан Чарнецкі, які пайшоў да прапагандыста Азаронка ды верна служыць уладзе. У акруговым судзе Варшавы пачалі разглядаць справу пра згвалтаванне і забойства 25гадовай беларускі Лізы. Фігурант 23гадовы Дор'ян С. Віну прызнаў, але часткова, маўляў, пазбаўляць дзяўчыну жыцця не хацеў. Працэс пачаўся ва ўмовах узмоцненых захадаў бяспекі, бо паліцыя не выключае правакацыяў. Яшчэ абвінавачаны расказаў суду, што хацеў абрабаваць краму ці бар, каб здабыць грошы на аплату кватэры. На справу пайшоў з нажом і ў балаклаве. У адным з бараў ён заўважыў украінцаў, у якіх меркаваў забраць грошы. Аднак пасля злачынцу трапілася Ліза. Напад на беларуску адбыўся ў ноч на 25 лютага. Злачынца прыставіў нож да горла дзяўчыны, згвалтаваў яе, душыў, а потым пакінуў непрытомную на зямлі. Ліза памерла праз 6 дзён у шпіталі. Наступнае паседжанне ў гэтай справе пройдзе 16 снежня. У Вільні прайшоў другі раунд стратэгічнага дыялогу паміж ЗША і дэмакратычнымі сіламі Беларусі. Падчас сустрэчы амерыканскі бок запэўніў беларускіх палітыкаў і грамадскіх дзеячаў у далейшым падтрыманні. Якія пытанні абмяркоўваліся, ды якіх вынікаў удалося дасягнуць пасля першага раунда дыялогу, мы запыталіся у Святланы Ціхановскай. Самае галоўнае гэта як вызваліць наших палітычных зняволеных, якія яшчэ шляхі можна тут прыдумаць, каб гэта зрабіць. Наша мэта, гэта было праз ціск на рэжым Лукашэнкі і праз дапамогу беларускаму грамадзянскаму руху. Далей гэта вызваленне краіны ад паўзучай акупацыі Расіі і ад лукашэнкаўскага рэжыму. Гэта таксама прыцягненне да адказнасці рэжыма Лукашэнка за тыя злачынствы, якія ён учыніў у Беларусі і за яе межамі. І таксама гэта перспектывы на будучыню, што дэмакратычная Беларусь можа прынесці простым людзям у нашай краіне. Беларусь застаецца на павесткі дня. Гэта вельмі важна, бо мы бачым, што так шмат чаго здараецца ў свеце, што пра Беларусь вельмі лёгка забыць, і нашыя высілкі накіраваны на тое, каб Беларусь гучала, каб думалі пра нашу краіну. І у стратэгічным плане мы заўжды напамінаем, што без свабоднай незалежнай Беларусі не будзе безопасности ва ўсім рэгіёне і ва ўкраіне. Што мы змаглі фармалізаваць адносіны не толькі з ЗША, напрыклад, вось мы правялі стратэгічныя кансультацыі з Канадай, плануем правесці такія ж кансультацыі з Великабрытаніяй, каб людзі, каб краіны дэмакратычныя, яны дбалі пра Беларусь агульна, разам. І мы засталіся аб'яднаныя. Гэта вялікая моц нашага дэмакратычнага руху, што мы ўсе гэтыя 4 гады працуем разам з палітыкі, грамадзянскі рух, медыа, праваабаронцы і гэтак далей. Вось гэта наша еднасць, яна вельмі як рухавік для нашай барацьбы. Гарант палітычнай стабільнасці. Гэтак Лукашенка ацаніў працу Цэнтральнай выбарчай камісіі з нагоды яе 35годдзя. І з гэтым, як ні дзіўна, нельга не пагадзіцца. Бо менавіта кішэннаму ЦВК Беларусь дасюль застаецца краінаю з нязменнай уладай дыктатуры. Выбарчыя кампаніі ў Беларусі, што праходзілі апошнія амаль 30 гадоў, не прызнаныя цывілізаваным светам. У лістападзе 1996 у Беларусі прайшоў рэферэндум аб зменах у Канстытуцыю, што істотна пашырылі паўнамоцтвы Лукашэнкі. Сам ён амаль за 2 тыдні да галасавання звольніў старшыню ЦВК Віктара Ганчара. Палітык перад гэтым заявіў, што камісія не прызнае вынікаў рэферэндуму. На месца Ганчара Лукашенка прызначыў Лідзію Ярмошыну, якая без
бяззменна займала гэтую пасаду 25 гадоў. І менавіта з ейным імем асацыююцца фальсіфікацыі на прэзідэнцкіх ды іншых выбарах у Беларусі. Месца Ярмошынай цяпер займае былы міністр адукацыі, камуніст Ігар Карпенка. А гэтую тэму спадарства абмяркуем з сузаснавальнікам Reform News і вядоўца праграмы «Саша, што ты несёш» Александр Трощенко на відэасувязі. Вітаю. Прывітанне. Саша, як там 35 год ЦВК святкуеш з самай раніцы? Так, конечно. З самага дзяцінства святкую. Увогуле, калі мы гаворым пра гэтую інстытуцыю, то ў любой іншай краіне гэта вельмі важны орган. Тое, што зрабілася з гэтага ў Беларусі, безумоўна, усе ведаюць, падыходзяць скептычна, але ўсё ж такі, якія галоўныя дасягненні ў двух косцях? Ну, галоўнае дасягненне, што гэты орган за апошнія 30 гадоў стаў, ну, мабыць, такім найяскравейшым сімвалам усяго самага агіднага, чым звязаная дыктатура. Ён не толькі здзейсніў столькі злачынстваў, кожныя выбары гэта злачынства, гэта масавае злачынства. Але самае хіба агіднае і дрэннае, што было зроблена гэтым органам, гэта тое, што сотні тысяч людзей павязалі з гэтым рэжымам, сотні тысяч удзельнікаў выбарчых камісій, якія саўдзельнічалі ў фальсіфікацыі галасоў. Гэта людзі, якія просто спрычыніліся да таго, што сёння сотні тысяч і мільёны беларусаў не хацяць жыць у краіне, не могуць жыць у краіне, і попросту гэта баяцца жыць у краіне. Гэта вельмі трагічны орган, гэта вельмі трагічны лёс гэтых людзей, якія гэта ў стане усвядоміць. Мы ведаем, што шмат людзей з'ехалі з Беларусі, маладых людзей, актыўных людзей, якія не толькі былі там дзецьмі ябацек так званых, а былі непасрэдна дзецьмі тых, хто здзяйсняў гэтыя злачынствы. І гэтым людзям будзе вельмі сорамна потым глядзець у вочы сваім дзецям, сваім внукам, і прызнаваць, што яны прынялі ўдзел у пабудове той краіны, у якой іх дзецям, внукам просто страшна жыць. Мяркуеш, будзе вельмі сорамна? Лідія Ярмошына неблага сабе жыве ў Драздах у сваім катэджы і добра пачуваецца. Я не ведаю, як яна добра пачувае сябе, не хацеў бы спекуляваць над яе асабістымі трагедыямі, ці казаць пра нешта, я б такое жыццё шчаслівым не назваў. І з таго, што там кажуць пра сына, не вельмі ён шчаслівы быў у той краіне, якую пабудавала яго маці. Калі мы гаворым таксама пра злачынствы, то у гэты чорны спіс відавочна можна запісаць таксама і знікнення экс-кіраўніка Цэнтра выбаркаму Віктара Ганчара. Менавіта, калі Лідія Ярмошына заняла гэту пасаду, было відавочна, што яна становіцца такім бульдозерам Александра Лукашэнкі, які яму была асабіста верная. Яна, зразумела, што яна высока яго цаніла, высокую павагу да яго мела, і на гэтым шляху так магла не спыняцца ні перад чым. Стала такім сімвалам і лжы. І калі так паглядзець, нічога там, скажем так, такого вельмі жудаснага, так вонкава гэтыя людзі не рабілі. Нешта там не так пачыталі, нешта палічылі не так. Дзесьці там задняй часцю цела закрылі від аператару да выбарчага стола. Дзесьці там на тэлефон адказалі, нешта впісалі. Але з гэтых вельмі малых крокаў сатканая ўся наша нынешняя Беларусь, дзе десяткі тысяч людзей сядзяць незаконна, дзе людзей забівалі і забіваюць, дзе людзі знікалі, у тым ліку Віктор Ганчар, без следа. Гэтыя маленькія людзі сваімі маленькімі рысочкамі там карандалока ці там яшчэ чагосьці просто тварылі сваімі маленькімі крокамі, маленькімі злачынствамі, маленькімі пакасцямі пастроілі гэтую жудаснае гэтае грамадства, з якога
сотні десяткаў сотні тысяч людзей уже з'ехалі, яшчэ сотні тысяч, калі не мільёны хацяць з'ехаць. Ты кажаш пра гэтых людзей, якія працавалі ці будуць працаваць, фальсіфікаваць выбары ў камісіях выбарчых. І тут, канешне, з малога пачынаюцца вялікія рэчы, якія ты пералічваеш. І крышку, альбо нават не крышку, а відавочна узнікае такі момант, што гучыць абвінавачванне ў тым, што гэта шмат людзей. Гэта азначае, што беларусы самі адказныя ў тым, што робяць. Я ніколі не казаў, што беларусы не адказныя, наадварот казаў, што так, это беларусы пераважнай большасцю выбралі, падаўляючай большасцю у 94 годзе выбралі Александра Лукашенко, чалавека, які не хаваў, што ён не мае ніякіх цёплых пачуццяў да Беларусі, што ён саромецца беларускай мовы, што не размаўляе на ёй, і з пагардай ставіцца да інтэлігенцыі, да носьбітаў беларускай мовы, да носьбітаў беларускай культуры. Ну, так, это такі дзяржаўнае будаўніцтва, гэта такі працэс, які адбываецца дзесяцігоддзямі, нягледзячы на тое, што большасць, ну, ці значная частка людзей, якія прагаласавалі за Александра Лукашенка, яны ўжо не з намі, яны ўжо ў іншым свеце. Але вось іх дзеці вось зараз плацяць за гэта, магчыма, удзельнічаюць таксама, можа саромячыся, можа нават проста паддаючыся канфармізму такому. Але так, робяць сваю справу. Гэта сапраўды вельмі шмат людзей. Гэта на кожных выбарах, любого ўзроўня, гэта прыкладна 60 тысяч чалавек. Калі палічым, што былі дзесяткі выбарчых кампаній, гэта сапраўды такі нармальны працэнт грамадства. Прычым гэта тыя людзі, да павагі да прафесій, якіх нас усіх вучылі з дзяцінства. Гэта настаўнікі, гэта лекары, гэта іншыя там кіраўнікі розных фабрик, заводаў і так далей. Гэта сапраўды вельмі агідна. І калі мы часта беларусы, якія усведамляюць, што адбываецца, якія сачаць за палітычнымі працэсамі, яны, ну, вельмі грустна, але пазбаўлены такіх цёплых пачуццяў пра сваіх першых настаўнікаў, бо іх першы настаўнік быў, магчыма, мілым і добрым у класе, але потым ішоў і рабіў сваю чорную справу, пазбаўляючы гэтых дзяцей будучыні. Просто пазбаўляюць будучыні, просто хусячы ім пра сваю працу, пра тое, дзе яны будуць жыць, як яны будуць выбіраць. У абарону некаторых настаўнікаў скажу, што ў 2020 годзе ўсё ж такі здарались такія выпадкі, калі былі вывешаныя сапраўдныя пратаколы, у тым ліку былі вывешаныя сапраўдныя пратаколы ў шэрагу амбасадаў беларускіх. Конечно, таму я лічу, што у будучай Беларусі не павінна быць, скажем так, месца дзеяннем, дзе людзі будуць несці калектыўную адказнасць. Таму я не кажу, што яны будуць сидзець, я кажу, што ім будзе сорамна. І, канешне, у кожным, як мы бачылі ў 2020 годзе, нават у Губазікі і ў КДБ, і ў міліцыі былі людзі годныя, якія зрабілі свой выбор на карысць народу. Я не хацеў бы ўсіх замазаць, тым больш, што у кожнага з нас ёсць, я спадзяюся, і добрае дасвядчэнне з настаўнікамі. Я думаю, што настаўнікі, якія мяне глядзяць зараз, яны ведаюць, і гэта і ведаюць, што я буду заўсёды ўдзячны за тое, што былі ў маім жыцці, але, ну, як інстытуцыя сацыяльная, гэтая прафесія не здала. Я лічу свой іспыт за апошнія 30 гадоў. Саша, я памятаю, мы тады яшчэ не былі знаёмыя асабіста, памятаю твоё прозвішча, і я ведаў цябе з відэаматэрыялаў 2010 года, перадусім, калі цябе затрымлівалі на плошчы, калі ты атрымаў тэрмін, і потым цябе вызвалілі пасля ўвядзення санкцыяў. Не ўзнікае вось у перспектыве гэтага ўсяго такога доўгага часу, гэтага змагання, бо яно і было і раней, і пасля гэтага, што нейкі страчаны час ад цэнтра выбаркаму? Гэта не страчаны час, гэта скрадзены час. Гэтыя людзі скралі час у нашай краіны, скралі той час, які ўжо не вернеш, які іншыя краіны, нашыя суседзі, калі мы паглядзім на Польшу, Літву, Латвію, Эстонію, нават Украіну, яны страцілі гэты час на
Украина в большей ступені страціла і зараз за гэта плацяць. А іншыя краіны, пра которые я кажу, ну, яны выкарысталі гэты час на пабудову сваёй дзяржаўнасці, на пабудову дэмакратычных інстытутаў, просто на будову інстытутаў грамадзянскіх і дзяржаўных інстытутаў. Яны будавалі сваю армію, свае службы бяспекі, сваё чынавецтва, якое аддадзенае сваім краінам, на якое зараз просто без зайздрасці цяжка глядзець, калі мы бачым міністраў Літвы, якія маладзейшыя за нас з табой там на 10 гадоў, якія размаўляюць на некалькіх мовах. Ну, разумееш, што калі б не вось гэтыя людзі, якія за нас зрабілі свой выбор, тогда, ну, гэта магло адбывацца ў нашай краіне. З іншага боку, вядома, што гэта ўсё злачынствы. Гэтыя злачынствы задакументаваныя і запісаныя. І ўсё ж такі, калі глядзець рэалістычна, ідуць гады, гэтаму цэнтрвыбаркаму, так званаму 35 гадоў сёння. Рэальнасць адказнасці – гэта не наша просто пустая мара? Тое, што, ну, па-першае, адказнасць якая? Крымінальная адказнасць у дадзеным сэнсе мяне менш за ўсё непакоіць. Я лічу, што, ну, нават калі гэтыя людзі атрымаюць, там, зразумела, не ўсе, але некаторыя там найбольш яскрава запэцканы атрымаюць, ну, там не такі вялікі пакаранні прадугледжаныя за фальшаванне галасоў, бо, як я казаў, яны не забівалі, нікога не катавалі. Ну, можа, часам там здавалі ў міліцыю назіральнікаў, дзе яны з гэтым сутыкаліся, але, ну, фармальна, як бы, іх віна невялікая. Таму я лічу, што ўсё ж такі галоўная віна – гэта тое, што яны скралі будучыню, скралі дабрабыт у сваіх дзяцей, у сваіх нашчадкаў. І спадзяюся, што некаторым з іх будзе за гэта сорамна. Каму не будзе, ну, Бог ім суддзя. Гэтаму не віншуем. Дзякую за гэтую размову. Александр Трощенко, сузаснавальнік Рэформ Ньюс, вядоўца праграмы «Саша, што ты несёш» з намі на відэасувязі. Нагадваю пра QR-код на вашых экранах. Гэта ваш шлях на наш канал у Тэлеграме. Можна чытаць, глядзець ды падпісвацца, а таксама заходзіць на нашу інтэрнэт-старонку belsat.eu. Мы працуем, каб вы маглі ведаць. Адна ўмова – рабіце гэта бяспечна для сябе. Рэжым заклікае беларусак нараджаць дзяцей, бо, маўляў, гэта галоўная справа жыцця. Але статыстыка, якую чыноўнікі хаваюць, сведчыць, што жанчыны ў нашай краіне не спяшаюцца быць маці. Выданне «Зеркала» з дапамогаю Белполу атрымала непублічныя справаздачы Міністэрства аховы здароўя. З іх вынікае, што з 2021 года нараджальнасць у Беларусі мела рэкордна нізкі ўзровень за ўсю гісторыю статыстычнай справаздачнасці. То бок з 1950 года. Іншая навіны з Беларусі і свету у нашым аглядзе. Не больш за 25 хвілінаў. Такі ліміт часу на першасны прыём у доктара-спецыяліста прызначыла Міністэрства аховы здароўя. Другі візіт мусіць быць карацейшы, не даўжэйшы за 15 хвілінаў. Нормы датычаць толькі платных паслугаў. Даўжэй кансультаваць пацыентаў могуць дактары кваліфікацыйнай катэгорыі – паўгадзіны або дактары з навуковымі ці акадэмічнымі званнямі – гадзіну. У шматпавярховым доме на вуліцы Бачыла ў Менску ноччу гарэла кватэра. Ратаўнікі, якія прыехалі на выклік, знайшлі на месцы сына ўласніка жытла ды ягоную сужыхарку. Мужчыну не атрымалася выратаваць, жанчыну шпіталізавалі. У Міністэрстве надзвычайных сітуацыяў паведамілі, што давялося эвакуяваць 12 жыльцоў дому, у тым ліку 2 дзяцей. Прычынаю інцыдэнту, меркавана, сталася неасцярожнасць пры паленні. Рымскі калізей нельга ператвараць у тэматычны парк. Гэтак некаторыя жыхары італьянскай сталіцы ды дзеячы культуры патлумачылі, чаму выступаюць супраць правядзення гладыятарскіх рэканструкцыяў на тэрыторыі старажытнага амфітэатру. Арганізатарамі праекту выступілі археалагічны парк Калізей і платформа рэзервавання жытла Airbnb. На лета ў траўні яны плануюць даць магчымасць адчуць сябе гладыятарамі каля 30 асобам, паведаміла выданне «Нью-Йорк Таймс».
Міністр абароны Паўднёвай Карэі Кім Йонг Хён падаў у адстаўку, а апазіцыя краіны запусціла працэдуру імпічменту прэзідэнта Юн Сок Йоля. Сам прэзідэнт адмаўляецца ісці з пасады. Патрабаванне імпічменту сталася адказам дэпутатаў на ўвядзенне паўднёвакарэйскім лідарам ваеннага стану ў краіне. Палітык назваў гэта непазбежную захаду бяспекі ды абвінаваціў апазіцыю ў антыдзяржаўных дзеяннях. Крызіс у Паўднёвай Карэі ўзнік пасля паразы партыі прэзідэнта на парламенцкіх выбарах вясной гэтага года і адмовы абноўленага парламенту прыняць бюджэт, прапанаваны ўрадам. Новы лукашэнкаўскі міністр культуры выказаўся наконт тых прадстаўнікоў галіны, якія засталіся без працы праз палітычныя погляды. У інтэрв'ю прапагандысту «Азаронку» Руслан Чарнецкі заявіў, што такія асобы маюць, цытата, «сваімі дзеяннямі даказаць гатовасць разам з народам развіваць Беларусь». Сам Чарнецкі, які да прызначэння ў ведамства каля 9 месяцаў быў дэпутатам лукашэнкаўскага парламенту, публічна падтрымлівае рэжым. Асабліва пасля 2020 года ён актыўны ўдзельнік праўладных імпрэзаў, у тым ліку гэтак званых марафонаў адзінства. Руслан Чарнецкі – прафесійны актор. Амаль 20 гадоў адпрацаваў у Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Горкага ў Менску. Да таго ж зняўся ў амаль 120 расійскіх і беларускіх фільмах ды серыялах. У 2022-м Чарнецкі атрымаў званне «Заслужаны артыст Беларусі». Новы міністр спрабуе сябе і ў амплуа выканаўцы. Нядаўна ён выпусціў песню з патрыятычнаю назваю «Я беларус». А асобу новага міністра культуры абмяркуем з кінажурналістам. Тарас Тарналіцкі на відэасувязі. Вітаю. Добрый день. Тарас, як бачыце асобу Руслана Чарнецкага? Ну, гэта такі тыповы, не вельмі, я б сказаў, заўважны артыст. Прынамсі, да 2020 года так было. Але вось пасля 2020 года стала зразумела, што людзі, якія больш лаяльныя, і артысты, якія больш лаяльныя да ўлады, яны атрымліваюць шмат узнагарод, шмат увагі менавіта не праз свой талент, а праз іншыя магчымасці дастучацца неяк, дагрукацца да аўдыторыі і да ўлады, тым ліку. Бок гэта хутчэй такі вобраз артыста, які гатовы на ўсё, каб атрымаць, ну, прынамсі, у дадзеным выпадку ўладу. Малазаўважны артыст, кажаце вы? Я паглядзеў перад нашай размовай ягоную кінаграфію, там 118 працаў. Гэта сапраўды так, але гэта не кажа пра нейкую заўважнасць сапраўдную. То бок сказаць, што Руслан Чарнецкі заслужаны артыст Рэспублікі Беларусь я не магу, таму што у яго менавіта кінаролі яны такія былі другога эпізадычнага плану, вялікіх роляў у яго сапраўды няма. Калі вось паглядзець так больш дакладна яго біяграфію, пра гэта можна ось гэта можна заўважыць. Таксама прыцягнуў маю ўвагу той факт, што, напрыклад, Чарнецкі здымаўся ў тым самым вядомым фільме «Купала». Так, ён здымаўся, прычым ён граў аднаго з братоў Луцкевічаў, то бок фактычна пачынальніка БНР, але ён, як бачна, не падзяляе вось гэтыя каштоўнасці, якія былі, якія раздзялялі беларускія інтэлігенты пачатку 20-го стагоддзя. Ён такі больш тыповы прыстасаванец, на мой погляд. Вось. Таксама той момант, што ён ідзе фактычна адразу пасля прызначэння да «Азаронка». Ці гэта пра культуру? Гэта не пра культуру, гэта відавочна пра ідэалогію, пра прасоўванне пэўных каштоўнасцяў. Я глядзеў аўтарытарных каштоўнасцяў. Я глядзеў гэтую размову, дарэчы, учора, яна цалкам пустая, яны там разважалі пра дзіўныя рэчы, у тым ліку пра тое, што ў савецкім кінематографе добра, што былі цэнзары, што яны нібы стваралі магчымасці для стварэння якаснага кіно ў савецкі час. Гэта цалкам дурасць, таму што не праз гэта, а наадварот, праз супраціўленне вось гэтай цэнзуры хоць нешта добрае ў савецкім кіно з'явілася. То бок гэта, канешне,
была такая ідэалагічная размова, і само прызначэнне Чарнецкага, мне падаецца, не вельмі зразумела у тым сэнсе, што ў яго няма ніякіх у яго няма бэкграунду чыноўніка і чалавека, які добра разумее, як працуе культура. То бок ён, канешне, здымаўся і працягвае здымацца ў кіно і ў тэатры, але як гэта працуе, у меня ёсць вялікія сумневы, што ён добра разумее пра гэта. Можа тут пра тое, што будзе сімпатычны твар на экране міністра культуры з'яўляцца, асабліва перад выбарчай гульнёй Александру Лукашэнку, гэта таксама на карысць, каб ацяпляць ягоны вобраз, ці не ў гэтым увесь сэнс? Ну, мне падаецца, што так. Была вельмі цікавая думка, выказаная ў YouTube-шоу «Саша, што ты несеш», пра тое, што за тым, што паставілі у галаве міністэрства Чарнецкага, стаіць Ганна Сялук, паколькі яны сумесна выступаюць зараз у марафоне адзінства перад выбарчай кампаніяй. І, магчыма, гэта такі альбо піар-ход, альбо такі рамантычны інтарэс. Не ведаю, што тут спрацавала, пры тым, што ўсе жанатыя людзі, але для мяне вось чалавек, які сочыць, якіх чыноўнікаў ставяць і на пасады міністраў культуры, і на пасады кіраўнікоў Беларусьфільма, гэта прызначэнне вельмі здзівіла насамрэч. Ганна Сялук – гэта нявестка Александра Лукашэнкі, трэба нагадаць нашым гледачам, і таксама вядомая тым, што піша словы да шансонаў расейскамоўных. Таксама кажа новы міністр у Азаронка тое, што тыя, хто ўвайшоў не ў тыя дзверы, дзеяннямі маюць даказаць сваю лаяльнасць. Якімі дзеяннямі? Мне складана неяк тлумачыць тое, што кажа Азаронак, таму што я сам не разумею, што там трэба зрабіць, каб патрапіць, ды тым больш, што б ты, мне падаецца, не зрабіў бы, ты ўсё роўна будзеш у гэтай сістэме не на тым месцы, на якім патрэбна. Таму што табе заўсёды прыйдзецца апраўдавацца перад кімсьці, што у цябе былі такія перакананні, а потым яны ў цябе сталі іншымі, што ты зараз за ўладу, а раней быў не за яе. Ну, то бок гэта выглядае вельмі зняважліва і незразумела. Гэта такая, мне падаецца, бравада для не зусім разумных людзей, якія, можа, думаюць пра тое, што ёсць магчымасць вярнуцца у Беларусь і вярнуцца ў прафесію. Ну, так я магу сказаць, што не, вы не зможаце вярнуцца, вас, хутчэй за ўсё, пасадзяць, а калі не пасадзяць, то як было до 2020 году пры нынешнім рэжыме проста немагчыма. Таксама працытую новага міністра, ізноў жа неяк прысутнічаць у культурным жыцці краіны. Гэта тое, што павінны рабіць тыя, хто прыйдзе, пакаецца і будзе прысутнічаць. Прысутнічаць гэта азначае, што толькі рабіць тое, чаго ад вас чакаюць улады, бо па-іншаму не атрымаецца рабіць у Беларусі сёння культуру. Гэта выглядае ввогуле неяк смешна, неяк прысутнічаць, неяк гэта як. То бок у іх няма нават вось гэтай карціны свету, як будуць гэтыя людзі убудаваныя ў гэтую ўжо цалкам сфарміраваную аўтарытарную сістэму, якія у іх будуць ролі, што яны змогуць казаць, што не змогуць казаць, ці сядуць яны ў турму, ці не сядуць. Гэта такія прапановы выглядаюць цалкам як махлярства, а не такія прапановы ад чалавека, які робіць добрую заўвагу, ці нешта тебе можа падараваць. У тым сэнсе, у будаванні кар'еры, у будаванні вяртанні твайго старога жыцця да 2020 году. Што ж, падсумоўваючы, магу толькі дадаць, што які час і ўлада, такая сёння і культура, і такі міністр на гэтай пасадзе. Дзякую за гэтую размову. Тарас Тарналіцкі, кінажурналіст, з намі на відэасувязі. Дзякуй за сёння. У мяне ўсё. Для вас працаваў Сергей Пацасонны. Да сустрэчы.